Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і яе прамовы. Большасць сябраў прэзідыума Каардынацыйнай рады за кратамі альбо за мяжой. Спроба выпхнуць з краіны Марыю Калеснікаву была арганізаваная раніцай 8 верасня. Такім чынам, на волі застаюцца толькі два сябра прэзідыума: Максім Знак і нобелеўская лаўрэатка Святлана Алексіевіч. Ці прывядуць дзеянні, скіраваныя супраць сябраў прэзідыума да паралізацыі дзейнасці Каардынацыйнай рады? Які вынік маюць шматлікія сустрэчы Святланы Ціхановскай, Паўла Латушкі і Вольгі Кавальковай? На гэтыя ды іншыя пытанні ў жывым эфіры Еўрарадыё адказвае давераная асоба Святланы Ціхановскай, сябра прэзідыума Каардынацыйнай рады, сустаршыня аргкамітэта па стварэнні партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя» Вольга Кавалькова. Добрый дзень, Вольга. Прывітанне, Зміцер. Вольга, дзе вы зараз і як пачуваецеся? Я зараз знаходжуся ў Варшаве. Усё мне добра. Я на свабодзе і жыва. Вольга, а можна ўсё ж таки больш падрабязна вось гэтую дзіўную гісторыю вашага, як это называем, уцёкаў з краіны? Як вы здолелі вырвацца з-за кратаў, відаць, там пераадзеўшыся ў вопратку ахоўніка ці яшчэ каго, і перайсці мяжу? Як это ўсё у вас атрымалася на будучае, каб ведаць? Вопытам падзяліцеся. Ну, па-першае, ніколі Вольга Кавалькова не ўцякла б з краіны, гэта дакладна сама, і гэта было ўсім зразумела, і ў тым ліку тым людзям, якія ажыццявілі такі свой план дзеянняў па самому затрыманню, фактычна катаванні і потым вывазу з Беларусі. Я 10 дзён арышту адбывала на ізалятары на Крэсціна у умовах, не вельмі, увогуле ненармальных для увогуле чалавечай годнасці. І у чацвер, калі мне далі яшчэ 15 сутак арышту, у мяне 2 дні было вельмі дрэнны стан здароўя, і сапраўды фельчар пра гэта ведаў. Я папрасіла выклікаць хуткую дапамогу, але замест хуткай дапамогі да мяне прыйшоў дзяжурны з цэнтра СЦИПа на Крэсціна, сказаў, што мне трэба ісці на допыт, што да мяне прыйшлі, як ужо нікуды не пайду, зачыніце дзверы і больш не заходзьце сюды да мяне. Ён 5 хвілін спрабаваў мяне неяк выцягнуць з камеры, сказаў, што я нікуды сама не пайду, хаціце, вынасіце мяне на допыт. Пасля гэтага да мяне ў камеру прыйшлі 2 супрацоўнікі, яны ніяк не прадставіліся, яны былі ў масках. Калі я запыталася, ці вы з КДБ, яны проста вось так рабілі галавой. Вось. І яны сказалі, што мой арышт будзе працягвацца, гэта не апошнія 15 сутак, якія буду тут знаходзіцца. І сказалі, што яны прапануюць вывезці мяне з краіны. Калі б іх быў мой пашпарт, яны б нават не прыйшлі, не запытвалі мяне аб гэтым. Вось. Я запыталася, ёсць у мяне выбор, я не планую з'язджаць і не збіралася з'язджаць з Беларусі. Яна кажу, у вас выбора няма. У любым выпадку гэта адбудзецца. І яны сказалі, што яны прыйдуць на наступным тыдні, панядзелак там ці нейкі іншы дзень, і ўсё. І ўжо яны прыехалі да мяне ў пятніцу увечары. Гэта было, я дакладна не магу сказаць, бо гадзінніка не было. У меня была такая байка, яны взяли мои рэчы і пасадзілі мяне в легковой автомобиль, далі мне просто маску. Я яшчэ здзівілася, што гэта звычайны седан Шкода з нетанірованым шклом, і думаю, як яны будуць за Крэсціна мяне вывозіць. Яны паклалі мяне на задняе сиденье, адзін з іх сядзеў ззаді, трымаў просто на сваіх каленях мою галаву. Вось прыкладна так это было. Я не ведала, у бок якога пункта мы едзем. Я запытвала падчас дарогі. Яны сказалі, што яны атрымаюць нейкія дадзеныя па дарозе. Яны прывезлі мяне на мяжу. Да гэтага аддалі мне пашпарт на мяжы і даведку аб тым, што ў мяне няма каранавіруса, хаця тэст ніякі я не здавала. Паклапаціліся, каб з іншага боку не было да мяне пытання.
Вось яны взяли мою рэч, адзін з супрацоўнікаў, ён нават ёсць на кадрах белтэлерадыёкампаніі, які стаіць з маім пакетам за прапускным пунктам, а я праходжу пашпартны кантроль. Потым ён сам не праходзіў пашпартны кантроль, яны правялі мяне на нейтральную тэрыторыю, сказалі, што трэба выклікаць таксоўку, а потым па межніку бачу, што едзе аўтобус і пайшоў прасіць, каб мяне падвезлі да нейкага горада бліжэйшага. І калі выйшаў кіроўца польскі, ён пазнаў мяне, кажа, я гляджу стрімы, і пачаў дзякаваць супрацоўнікам, што я жывая, здаровая. Ну, ён проста не разумеў, што адбываецца. Ну, вось гэта так было. Ну вось вы апынуліся на тэрыторыі Польшчы, і вот у такой сітуацыі, я так разумею, першыя думкі, вот што рабіць, вот што далей, куды падацца, вот у вас было, ці вам уже сказалі, так, едь туды, там цябе сустрэнуць, ці вот як вот дзейнічалі? Слухайте, ну, хто мяне чакае? Мне ў Польшы, ну, таких прям блізкіх нейкіх сяброў няма, і для мяне гэта ўвогуле был апошні, вось там некалькі дзён, это быў, ну, і гэтыя 10 дзён, пакуль я была на Кресцінах, в Жодзінах, это был стрэс, і яны рабілі ўсё, каб проста прыйсці да мяне ў тым стане, у якім я фізічна не могу прыняць, ну, і ўвогуле не могу там не тое, што не пагадзіцца, как бы, ну, я разумела, што мне выбара няма, бо там яны у гадзіну ночі прыходзілі знаёміць мне з матэрыяламі адміністрацыйнай справы, я не спала перед гэтым ноч. І, конечно, калі я прыехала на мяжу, і стан у мне быў там гадзіны 2 сна за некалькі дзён, і я не ведала, што мне рабіць, каму тэлефанаваць. Адзін кантакт, які ў мяне быў, гэта быў кантакт, якім быў недасяжны, і потым я звязалася з паслом Польшы в Беларусі, і ён дамовіўся, што ў Варшаве мяне сустрэнуць. Ну і далей ужо там тут было прасцей, калі ўжо ведалі, што я тут, ну как бы нейкія людзі там подключиліся і пачалі дапамагаць, і польскі бок вельмі аператыўна спрацаваў. Ну как бы тут у мяне да наших суседзяў толькі падзяка за тое, як яны спрацавалі. Дарэчы, мне таксама прапанавалі зняць відэа, але я адмовілася, сказала, ні ў якім разе вы нічога ад мяне не трымаеце. А што хацелі, каб было сказана на тым відэа? Ну, мы не абмяркоўвалі, моя адмова была досыць катэгарычная, але как бы по настроях, по інтанацыях было зразумела, што как бы іх асноўная задача гэта спыніць масавыя акцыі пратэсту, і яны максімальна хочуць зрабіць усё, каб дыскрэдытаваць, па-першае, лідараў сваімі сюжэтамі, сваімі байкамі про то, як мы самі з'язджаем за мяжу, і каб мы звярталіся да людзей, прасілі іх не выходзіць. Людзі реально не разумеюць ва ўладзе, што гэта масавыя акцыі пратэста, на іх выходзяць людзі, таму што іх просто прыніжаюць, іх не паважаюць, яны хочуць іншыя ўлады, яны хочуць самі абіраць уладу, ніхто іх как бы, ну, то ўсё зараз гэта ўсё знізу. Ім падаецца, што калі яны зараз усіх вывезуць, усіх закатуюць і пасадзяць, то людзі больш комфортна сябе пачнуць адчуваць, але нічога гэтага не адбудзецца. Беларусь уже такой, якая была яна раней, яна не будзе. І, ну, как бы шкада, што там з таго боку гэта не разумеюць, бо, ну, па-іншаму ўжо не будзе. Ольга, я так разумею, што фактычна ў гэтай жа сітуацыі, ну, прыблізна толькі што без знаходжання у ізалятары за кратамі апынуўся і Павел Латушка, які вымушаны быў выехаць. І вось як вы ацэньваеце сітуацыю зараз з Марыяй Калеснікавай? Можа быць, у вас там з'явілася нейкая інфармацыя, дзе яна, што яна, і ці чакана было, што ад яе таксама такім чынам будуць пазбаўляцца, выпіхваючыся з краіны? Ну, слухайте, у іх не было іншага выйсця, бо знаходжанне наша за кратамі, там затрыманне па адміністрацыйных нейкіх справах, яно выглядае досыць слаба. І, канешне, асноўнае, што яны, ну, как бы вось робяць, просто вывозяць, это першыню у гісторыі Беларусі, вывозяць просто лідараў і людзей з актыўнай грамадзянскай пазіцыі за мяжу. Гэта і Святлана Ціхановская, гэта і я, гэта і Тадеуш Кондрусевич, якога просто не впусцілі в Беларусь назад. І, канешне, ну, можна было чакаць ад іх любых дзеянняў для того, каб просто пазбавіцца ад лідараў. І калі учора з'явілася інфармацыя аб тым, што Марыю
скралі там у цэнтры горада. Я вельмі перажывала, але калі я прачытала, што яна ішла атрымоўваць ліст і у яе быў з сабой пашпарт, мне крыху такі, ведаеце, яны таксама прадумваюць, бо калі у цябе ёсць з сабой пашпарт, гэта нашмат прасцей, ну, у той сітуацыі, каб вывесці чалавека за мяжу. І калі я сёння пачытала навіны, я узгадала, як мы разам з Марыяй ішлі апошні дзень у нядзелю 23 жніўня на вось акцыі масавай. І калі людзі сталі на амапаўцаў там падыходзіць да стэлы, мы пайшлі іх адтуда адводзіць і такі взяліся за рукі, кажа, Воля, мы разам. І сёння я, калі атрымала ту інфармацыю, што Марыя, ну, я думаю, што так і было, калі шчыра, што я, в прынцыпе, нават уявіла сабе сітуацыю ў галаве, як яны прыехалі, прайшлі гэты пашпартны кантроль, і Марыя потым знішчыла свой пашпарт, а хлопцы перасеклі мяжу, з'ехалі проста, таму што іх бы троих назад бы, ну, как бы, трэба было камусьці гэтую інфармацыю перадаць, бо калі, напрыклад, такі дзень я б зрабіла, ніхто просто пра гэта б не ведаў. Ну, то есть я адна, адзін супрацоўнік, і просто вернулі б у Менск на Кресціна назад, і сидела б я там. Таму я спадзяюся, што з Марыяй все будзе добра. Я вельмі хвалююся за ўсіх людзей, за Лілію Власаву і за Сергея Дэлеску, які зараз знаходзіцца таксама на сутках, і пра яго далейшы лёс, і ўсё, што магчыма зрабіць для іх вызвалення, там і міжнароднай, ну, з міжнароднай падтрымкай я буду ад сябе рабіць, бо я сама ведаю, што гэта такое знаходзіцца за кратамі і пад вельмі жорсткім ціскам, і калі цябе вывозяць з краіны, у якой ты хочаш жыць, для якой ты ўсё гэта робіш. Ведаеш, от колькі разоў мы чулі і колькі гадоў вось гэтую словы пра тое, што Беларусь гэта аскепак Савецкага Саюза, і атрымліваецца, што нават вось гэта сітуацыя з вамі, яна як сцверджанне таго, што гэта аскепак нейкага Савецкага Саюза і саўдэпаўскага мыслення ў кіраўнікоў, бо апошняе, калі вот так вот людзей, значных людзей выпіхвалі з краіны, гэта было яшчэ ў савецкія часы, брежнеўскія. Вот пасля, і вот я такога не прыгадаю, вот адкуль гэтая практыка, і што спадзяюцца, ну я разумею, што спадзяюцца гэтым дасягнуць, што нібыта зараз людзі разгубяцца, тут няма лідараў, але вот які сэнс у гэтым усім? Мне таксама хочацца задаць ім гэта пытанне, калі шчыра. Сябры, які сэнс, што вы робіце? Вы рэальна не разумееце, што адбываецца? У іх, я вам скажу шчыра, у іх разуменне, што гэта лідары Координаційної ради, асабіста Ольга Ковалькова закликала людей до забастовок, что гэта мы закликали людей на массовые акции протесту. У іх нема разумения, они ввогуле не уяўляюць, что гэта все ідзе знизу, что люди бастуюць з 10 жніўня, тому что быў збор подпісаў, картинка, якая у нас в Украине адбывалася, быў збор подпісаў, люди тысячами стояли поставить подпись за альтернативного кандидата. Потым яны тысячамі прыходзілі на мітынгі Святланы Ціхановскай і аб'яднанага штаба. Потым яны стаялі ў чэргах, каб прагаласаваць. Ну не за Александра Лукашэнку, ну таму што такога ніколі не было, каб за яго стаялі чэргі галасаваць. Потым яны ўвечары прыйшлі на выбарчыя ўчасткі, пабачылі адзін аднаго, колькі людзей, якія не галасавалі, ці галасавалі за альтэрнатыву, за Святлану Ціхановскую, а 10 жніўня ім вывешваюць 80% перамог Александра Лукашенка. І з гэтага дня люди адчулі, ну, вся кампанія была пастроена таким чынам, што ніхто не акцентаваў увагі на лідарах. Все казалі, людзі, все залежыць ад вас. Вы цэнтр, вы павінны абараніць свой голас. І 10 жніўня гэта ў Беларусі і адбываецца. Людзі патрабуюць павагі, новых выбараў чэсных, каб іх галаса былі ўлічаны, бо яны хочуць самі абіраць сабе ўладу. І яны патрабуюць законнасці, бо апошні месяц у Беларусі, ну і дагэтуль, конечно, зразумела, што мы не ў правовой дзяржаве жывем, але то, што адбываецца з боку супрацоўнікаў міліцыі, якія атрымалі ўсю ўладу і спрабуюць рэалізаваць свой комплекс з дапамогай гэтай улады, у мяне выклікаюць толькі абурэнне. Гэта патрэбна спыніць, бо далей крызіс будзе толькі працягвацца. І калі яны там не разумеюць, што будзе далей, то как бы мне просто іх шкада, калі шчыра. Што яны робяць, і метады просто іх вось дзеянняў, якімі яны зараз кіруюцца, выдварэнне людзей, вываз іх увогуле з краіны, не пускаць сваіх грамадзян у Беларусь.
Что это? Что это такое? Вольга, а можа быть ўсё значна прасцей? Вот глядзі, ўсё ж таки увесь цывілізаваны свет і нават Расія падштурхоўваюць Лукашэнку да таго, каб ён пачаў дыялог з грамадзянскай супольнасцю Беларусі. Безумоўна, вось хто будзе, калі будзе праводзіць такія перамовы. Першае, пра што ідзе размова, гэта безумоўна каардынацыйная рада. Калі выпхнуць ці пасадзіць увесь прэзідыум, каардынацыйную раду, то сказаць тады, ну, вот каардынацыйнай рады няма, значыцца, мы будзем праводзіць, да, мы будзем там нейкія праводзіць перамовы, кансультацыі, але з грамадзянскай супольнасцю, ну, з кім? Ну, вот, например, з Гайдукевічам, з ЛДПБ, там з яшчэ якімі-небудзь там этімі нібыта з грамадзянскай супольнасцю, але падуладнай, праўладнымі партыямі, яшчэ якім-нибудь. Ну и как бы паміж сабой, вот самі пагавараць, самі дагаварацца і скажут, вот мы правялі дыялог. Вось гэта і мэта. Ну, можа, яны так і думаюць, но іх гэта не адбудзецца. Бо людзей вочы знаходзяцца на тым месцы, на якім знаходзяцца, і яны ўсё бачаць. Як праводзіць перамовы, які Гайдукевіч, калі гэта палата прадстаўнікоў не абраная. Мы не маем ніводнага прадстаўніка, якога абраў беларускі народ. Ну, ён лідар ЛДПБ, вось як з лідарам партыі будуць з ім гаварыць. Не будуць з ім гаварыць, як з лідарам партыі. А наконт каардынацыйнай рады, ну, няма гэтага прэзідыума, будзе іншы. Пасадзіце, вы не перасадзіце ўвесь беларускі народ і не вывезеце яго за мяжу, у вас няма другога народа. Хто будзе фінансаваць усю вашу гэтую сістэму? Вы не разумееце, што адбываецца? Мне хочется вот так вот, знаете, сказать, ребята, очнитесь, что вы робите увогуле. Тому тут пытанне, калі вы робите то, что вы робите с абсолютно адекватными, разумеючими и умными людьми, с кем, ну, как бы, что вось далей будзе? Ну, как бы, у меня велізарнае пытанне, але тое, што каардынацыйная рада будзе працягваць рабіць важныя для Беларусі рэчы, якія тычацца тых планаў і той рэзалюцыі, якую мы прынялі, і тое, што она будзе працаваць, гэта дакладна, незалежна ад таго, і рэпрэсіі вось якія адбываюцца, яны, ведаеце, павінны паказаць, што ну нельга ізаляваць, вывесці там ці аказаць ціск, ці пасадзіць людзей і такім чынам заткнуць рты ўсяму беларускаму народу. Гэта нереальна просто. Гэта іншы ўзровень, гэта абсалютна іншы ўзровень зараз, які ёсць у Беларусі грамадзянскай супольнасці. І яны, ну там, некаторыя людзі, я думаю, што, можа быць, у гэтай сістэме гэта і разумеюць, але іх голас вельмі ціхі унутры, вельмі ціхі. І, конечно, тое, што адбываецца, тое, што мы бачым ад сілавога блоку, гэта недапушчальна. І гэта прывядзе, ну, калі далей яны будуць такімі дзеяннямі кіравацца, то гэта прывядзе проста да сілавога супрацьстаяння. А далей за вынікі ўжо ніхто не адказвае. Таму я прашу і патрабую спыніць проста гэты гвалт над беларускім народам ад беларускіх уладаў. Прасцей і лягчэй гаварыць, чым дубінкамі дубасіць. Вы ніяк любоў да сябе не атрымаеце. А мы кіруемся, у нас асноўныя нашы прынцыпы, і мы кажам аб тым, што для нас няма, для мяне асабіста, вось няма чалавека, які, калі хтосьці падтрымлівае Александра Лукашэнку, ну добра, плюралізм меркаванняў, вы можете падтрымліваць каго заўгодна, але катаваць людзей за тое, што яны не падтрымліваюць якосьці меркаванне, ці з'яўляюцца палітычнымі апанентамі, ну прабачце, мы жывем у 21 веке ў Еўропе, это просто трэш. Ну, ведаеш, як там у нейкай такой, не памятаю, казцы было, калі дзяўчына кажа, а вот я зараз загадаю, табе ўсыпяць 100 палак, і ты быстренько меня полюбишь. Так і тут вот, видать... Не полюбишь, разумееш, пабіць-то можна, яны гэта робяць зараз. Але вось дзяўчыны сядзелі там, ну, как бы, тоже ж таксама ўвечары да мяне, ну, я адна сидела в изоляторе, але бывало так, что там на вечер могли кагосьці позна, там, на паўдні да мяне пасадзіць. І такія прыгожыя, інтэлігентныя дзяўчыны, студэнткі, з якімі я сидела вось перад тым, як у мяне быў суд, і дзяўчыне, у трэцяй групы інваліднасці, дыябет, далі 5 сутак.
5, 7, 10, 15, дзяўчынам там за 20 гадоў, яны все, нет, мы пераможам, мы абавязкова, яны преступнікі. Ну как бы у людзей это іншае, зараз беларускі народ, ён ёсць як народ. У меня, знаете, слезы радости, когда я вышла и глядела все вось тыя віды, якія былі, пакуль я сидела за кратамі, ад таго, што адбываецца на вуліцах, якія пазітыўныя людзі. І ў Беларусі ёсць будучыня, і гэта будучыня вось менавіта тыя людзі, якія сёння выходзяць. Вольга, давай вернемся до дзейнасці коаардынацыйнай рады. Все ж таки паводле, ну я не ведаю, там можна казаць пра нейкі статут ці не можна казаць, але тым не менш было агучана, што у дзейнасці коаардынацыйнай рады прымаюць толькі тыя людзі, якія знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі. Вы вось як вымушана, але тым не менш па-за межамі Беларусі. У прэзідыуме на сёння засталіся толькі юрыст Максім Знак і Святлана Алексеевич, якая удзелу у працы прэзідыума і ўвогуле рады не брала, бо, наколькі я ведаю, у яе ёсць пэўныя праблемы са здароўем, ну і гэтак далей. Атрымліваецца, што увесь цяжар зараз на плячах у Макса Знака, і ўвогуле як бачыцца дзейнасць далейшая коаардынацыйнай рады? У нас ёсць склад рады, які быў набраны, да, з тых заявак, якія ёсць. Зараз мы таксама дафармуем яшчэ ў гэты асноўны склад да той лічбы, якую мы планавалі. Таксама я думаю, што мы зараз, вось у нас ідзе актыўнае абмеркаванне вось учора і сёння таго, як будзе абстаяць справа з прэзідыумам, як ён будзе працаваць, улічваючы сітуацыю, і магчыма, і напэўна мы дабярэм яшчэ прэзідыум. Ну как бы з аднаго бітага двух небітых даюць. Таму працаваць коаардынацыйнай рады будзе, у яе абсалютна празрыстыя законныя метады працы. Мы кажам пра правы чалавека, пра выпуск палізняволеных, пра новыя выбары, пра тыя інструменты, якія дасяжныя сёння згодна заканадаўству. Таму працаваць рада будзе. Бліжэйшым часам, я думаю, мы вось улічваючы сітуацыю, мы абмеркуем план, і бліжэйшым часам яны будуць агучаныя больш шырока. Все ж таки зараз тыя людзі, якія знаходзяцца за мяжой, я кажу ў дадзеным выпадку пра Святлану Ціхановскую, даверанай асобай, якой ты з'яўляешься, Павла Латушку, ну і я думаю, што і ты там без справы не сядзіш, шмат з розных сустрэч, выступаў. Вось толькі прыйшла інфармацыя пра выступ Святланы Ціхановскай у ПАСЭ. Вот гэтыя ўсе кантакты, гэтыя ўсе перамовы, гэтыя выступы, які, як кажуць, вынік іх, якое КПД іх? Ну, КПД, конечно, высокая, бо мы прыцягваем увагу да краіны. Мы з першых вуснаў распавядаем пра тое, што адбываецца ў Беларусі, таму што мы маем інфармацыю ад нашых калегаў, і мы самі, я, напрыклад, з'яўлялася сведкам усёй палітычнай кампаніі знутры, і как бы разумею працэсы, якія адбываюцца ў Беларусі. Таму, конечно, вынік высокі, і трэба прыцягваць увагу, бо, я упэўнена, што вырашэнне ўнутрыпалітычнага пытання Беларусі ляжыць унутры Беларусі. Мы гэта паказалі і паказваем і акцыямі мірнымі, на якія людзі выходзяць, і тым, што адбываецца сёння ў розных супольнасцях, і студэнцкіх, і на прадпрыемствах, што людзі унутры сваіх невялікіх калектываў гатовыя змагацца за каштоўнасці, якія для іх важныя. І я думаю, што тут комплексна і сітуацыя ўнутры, і агучванне па ўсяму свету, яно зможа дапамагчы нам дасягнуць таго выніку, на якім мы ўсе працавалі і працуем вось кожны дзень. Але тым не менш, вот зараз параўноўваюць, вот атрымліваецца столькі людзей вымушана выпхнутыя за мяжу, тое ж самае вось сябры прэзідыума коаардынацыйнай рады ўжо параўноўваюць з радай БНФ. Як ты думаеш, ці не паўторыць коаардынацыйная рада лёс і рады БНФ? Думаю, што упэўнена, што не паўторыць, і не хвалююся, хутка убачымся ў Беларусі. Я не збіраюся надоўга тут знаходзіцца, таму...
Дарэчы, вось вельмі шмат каментароў, ну безумоўна вельмі шмат троляў, кожны зарабляе як можа. Больш за ўсё мне падабаюцца каментары, якія пишуць по-руску, пишут: Ковальковой надо учить белорусский язык, плохо говорит. Ну, зато вы выдатно ведаете, видать, белорусскую мову, можете и писать по-руску все, что гэта тычыцца, закликаюць хутчэй вяртацца, але уяві сабе, что вот сёння ты приезжаешь на контрольно-пропускный пункт и хочешь вернуться ў Беларусь. Вот что тебе сегодня чакае? Слухай, у меня такая думка, как ты разумеў, была ў нядзелю. В суботу меня вывезли, в неделю я отчинила интернет и убачила заяву там Муса ці кагосьці, что мне, оказывается, выпустили с Окрестина. Я неяк таким чином вышла, что мне волонтеры не зауважили, никто не ведал, что я вышла. И я думаю, блин, я сама съехала, так ничто мне не перешкоджает вернуться назад в Беларусь. Я уже нават раніцай думала, что зараз возьму квиток, там, типа, прошу кагосьці мне подвезти. Тому, как бы, такие думки были. Конечно, я разумею, что адбываецца. Я думаю, что ничего доброго с моей такой идеей вернуться зараз, на жаль, не отбудется. И когда я вернусь, я думаю, что я буду затрыманая, а знайсці повод ці там нейкія прычыны можна ў неправой дзяржаве заўжды. Мы бачым гэта кожны дзень па тым, што адбывалася і з Антонам, і з Іванам, і з Марыяй учора. Таму і тое, што адбываецца з Ліліяй і Сергеем, таму, как бы, конечно, зараз гэта небяспечна для мяне, і я упэўнена, што я магу больш зрабіць зараз, маючы магчымасць сказаць і дапамагаць сваім калегам і ўнутры Беларусі, і на міжнароднай пляцоўцы, для того, каб мы ўсё ж такі таго выніку, на які мы ўсе вельмі шмат працавалі, мы дасягнулі. Я для гэтага прыкладу ўсе намаганні, якія ў мяне ёсць. Таму думаю, што я вернусь, але, как бы, гэта пытанне бліжэйшага часу, але ну не сёння дакладна, на жаль. Дабрыня Нікіціч, Вольга, вы патрэбныя свайму народу, дзе б вы не знаходзіліся, яшчэ сустрэнемся. Ксенія Галіцкая, Вольга, спадзяюся, вы хутка зможаце вернуцца. Ну і гэтак далей, вельмі шмат словаў падтрымкі. Тым не менш, Вольга, як вот падаецца, вельмі важныя сустрэчы, але ці замежны знешні уціск дапаможа нейкім чынам зрушыць сітуацыю ў краіне у станоўчы бок? Ну, заўжды дапамагаў. Ну, как бы, я не думаю, што чаму ён не дапаможа зараз. Ну, как бы, я думаю, што ён дапаможа. Адзінае, конечно, што зараз пытанне вось гэта геапалітычнае, яно і для еўрапейскага звязу досыць складана агучваць ці гучна казаць нейкія рэчы, бо з іншага боку ёсць Расійская Федэрацыя, якая таксама, мы бачым, там тыя заявы нават нешматлікія, якія ён робіць, бачна там, што яны і Владзімір Пуцін адзін з тых, хто першымі павіншаваў Александру Лукашэнку з перамогай, але как бы мы тут трэба разумець, і мы таксама павінны ўсім сказаць, усім нашым суседзям, што мы, каб яны разумелі сітуацыю, бо Александр Лукашенко таксама карыстаецца, кажа: о, яны там все супраць Расіі настройвае, там усіх. Слухайце, мы усе хочам жыць комфортна, мы хочам жыць з усімі нашымі суседзямі ў міры і быць партнерамі паўнавартаснымі. Не трэба нас давіць, і тады можна з намі як з краінай размаўляць, з незалежнай краінай, не з якімсьці там, як хтосьці можа хоча ці бачыць нас непаўнавартасным партнерам. Таму я думаю, што мы паглядзім на развіццё падзею, бо я скажу табе, Зміцер, шчыра, што, напэўна, яшчэ ў сакавіку месяцы ніхто не думаў аб тым, што так падзеі будуць развівацца. Таму зараз сказаць, што будзе заўтра, ну, гэта, напэўна, будзе некарэктна, бо ніхто не ведае, што будзе заўтра. Таму давай паглядзім і будзем працаваць на тое, каб усё было добра і наша перамога была замацаваная.
Зараз шмат перасцярогаў, што маўляў вот под уціскам вуліцы Лукашенко поедзе ў Москву 10 числа ці калі ён там павінен быць, і з перапугу там ці под ціскам з аднаго боку беларускай вуліцы, з другого боку Москвы падпіша там усе гэтыя 31 дарожныя мапы. Наколькі там на у Польшчы увогуле сярод вот ты асабіста ёсць перасцярогі, што прывядзе гэтая ўся сітуацыя да страты незалежнасці? Ой, ну я не бачу падставаў для таго, каб зараз гэта адбылося, калі шчыра, калі ў расійскай федэрацыі ну зусім просто я не ўпэўнена, што гэтага не адбудзецца, бо такі сцэнарый гэта вайна. Ну, как бы, яна зараз адбываецца ўнутры краіны, але калі зараз гэтыя крокі будуць прадпрынятыя, ну, как бы мы паўтарым іншыя сцэнары, якія мы дакладна не хочам, каб былі ажыццёўлены ў нашай краіне. Мы хочам жыць мірна, незалежна, падтрымліваць з усімі добрыя стасункі. Таму я думаю, што там хопіць разумення, каб у гэта ўсё не ввязвацца. Дмітрый Главацкі, чаму ніхто не звяртаецца да ЗША і Брытаніі наконт Будапешскага мемарандуму? Усе замоўчваюць пытанне ці проста далёкі ад палітыкі. Ну, што адкажаце? Чаму вось сядзіш там у Варшаве і не звяртаешся да Брытаніі? Мы звярталіся і мы нават рабілі, напэўна, ну, гэта не зараз было. Я думаю, што можна зараз пра гэта пытанне ўзгадаць, але, напэўна, пасля выбараў, праз тыдзень пасля выбараў мы падпісвалі зварот, і трэба зараз проста яго актуалізаваць, напэўна, не бачу ў гэтым праблемы. Проста з-за таго, што вельмі шмат у галаве пытанняў. Добра, дзякую, што нагадалі. Дарэчы, вельмі часта ў нас тут пыталіся, чаму Святлана Ціхановская не заявіць, што да, я лічуся, ну, прымаю на сябе цяжар адказнасці і бяруся, ну, станаўлюся прэзідэнтам Беларусі і вот зараз буду вот і далей працаваць як прэзідэнт. Наколькі гэта ввогуле такое развіццё сітуацыі верагоднае? Ну, мне падаецца, што лепш запытаць пра гэтую Святлану Ціхановскай, і бачна ж і выступы, і яна ёсць на палітычным полі зараз, і заявы, і міжнародная дзейнасць, таму мне падаецца, што гэта пытанне лепш задаць ёй. Ну, зададзім пры магчымасці, але пра тое, што вось зараз вы раскіданыя, атрымліваецца па розных гарадах і краінах. Вы з Паўлам Латушкам у Варшаве, Святлана, ну, яна ў раз'ездах, але ўсё ж такі першапачаткова Вільня, і там іншыя людзі, я ведаю, там Стрыжак той же самы, ёсць іншыя людзі, якія ў Вільні. Ці плануеце неяк так вось сабрацца ў адным месцы і сказаць: вось рэзідэнцыя каардынацыйнай рады там ці штаба Ціхановскай у выгнанні, адсюль будзем сумесна працаваць? Ну, Святлана завтра плануе быць у Варшаве, мы плануем сустрэцца, і я думаю, што мы абмяркуем тое, як эфектыўнее зараз працаваць. Я ўпэўнена, што нейкі час можна знаходзіцца разам, але канцэнтравацца ўсім у адным месцы зараз, ну, практычна, ну, мне падаецца, што гэта не вельмі эфектыўна. Таму я думаю, што мы абмяркуем і прымем нейкае рашэнне агульнае, як з пункту гледжання стратэгіі, плану дасягнення тых мэтаў, які ў нас ёсць, будзе лепш, каб мы знаходзіліся ці разам, ці там па розных гарадах. Таму гэта мы бліжэйшым часам гэта рашэнне, я думаю, будзе прынята. Ну і на заканчэнне, ўсё ж такі вельмі шмат размоў, мы ўжо казалі пра гэта, пра магчымы дыялог ўсё ж такі паміж беларускай уладай і грамадзянскай супольнасцю ў Беларусі. Каардынацыйная рада вось як магчымы перамоўшчык. Але як ты лічыш, вот ты казала пра тое, што зараз вырашае вуліца, і вуліцы ніхто не загадвае, людзі самаарганізоўваюцца, самі вырашаюць, куды, калі, як ісці і што рабіць. А што, калі людзі не прымуць тыя, ну, тэарэтычныя дамоўленасці, якія могуць вось быць паміж каардынацыйнай радай, да прыкладу, і прадстаўнікамі ўлады?
Слухайте, ну мы ж агучваем свае патрабаванні. Гэта 3 пункта асноўныя, з якія сфармуляваны сёння каардынацыйнай рады. Яны сфармаваны сёння якраз вуліцай, якраз беларускім народам. Першае гэта вызваленне палітычных зняволеных, усіх затрыманых, гэта расследаванне тых жудасных збіенняў і забойстваў мірных грамадзян. І трэцяе гэта правядзенне новых чэсных выбараў з новым складам усіх узроўняў камісіі, з міжнароднымі назіральнікамі. Таму як не пагадзіцца сёння з тым, пра што мы кажам. Таму мне падаецца, што тут гэта неспрэчнае пытанне, і в прынцыпе тыя ж палітычныя патрабаванні я чытала амаль на ўсіх прадпрыемствах, якія выходзілі ці заяўлялі пра забастоўку. Таму і студэнты таксама. Таму гэта патрабаванне сёння большасці грамадзян Беларусі, і не лічыцца з ім немагчыма. Уладзе трэба мяняцца. Калі яна зараз не зменіць свае падыходы, вывесці беларускі з краіны немагчыма проста увесь. Таму давайте змагацца далей, бо гэта вельмі, іншага шанса у беларускага народа можа не быць. Таму зараз гэта вельмі адказны і важны перыяд. Ну вось это быў зварот да беларускага народа ад Вольгі Кавальковай. А вось Вольга і вам пішуць. Олег Ігнатенко піша: Вольга, вы абавязаны тэрмінова да суботы правесці інаўгурацыю Светланы Ціхановскай. Ну вот я не ведаў, што вы яшчэ ў нас галоўны інаўгуратар, аказваецца. Ну так што вот цяпер будзем ведаць. Паспееце да суботы? Ну я пастараюся. Дзякуй вялікі. Вольга Кавалькова, чакаем вас на радзіме, каб як мага хутчэй вольнай і свабодна маглі праехаць і пачуваць сябе тут у бяспецы. Вольга Кавалькова, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.